госці ў студыі. Тыя, хто ішлі і не прайшлі міма. Пахвалёны Езус Христос, добрый вечер, наши дорогие паважаныя радыёслухачы. Вітаем вас у студыі Радыё Марыя. І у нас сёння вельмі вялікая радасць, бо у нас есть сапраўдныя жывыя госці. А мы вельмі сумавалі па сапраўдных жывых гасцях увесь гэты час. Дзякуй, што знайшлі час да нас прыйсці, і дзякуй, што мы можам знаходзіцца на такой бяспечнай адлегласці і ў той жа час у жывым эфіры размаўляць. Буду вас знаёміць з сям'ёй, якая да нас сёння прыйшла, і прыйшло нешта зусім незвычайнае. Я вот тут попыталась напісаць вось на паперке себе спіс рэгалій, спіс тых заняткаў, якімі яны займаюцца, але ж баюся, што я не змагу гэта всё так агучыць беспамылкова. Таму буду знаёміць вас з Ганнай і Сергеем Старыковічамі, сям'ёй, якая сёння нас, я спадзяюся, усіх уздзівіць і парадуць. Вітаем. Хвала. І яны яшчэ і каталікі. Так, да таго ж яшчэ і каталікі. Давайте знаёміцца і знаёміць нашых радыёслухачоў з тым, хто вы і што ў вас за такія шматлікія цудоўныя заняткі. Ну, з Ганны распачнем. Ladies first у нас будзе сёння. У мяне менш заняткаў, здаецца. Мы будзем так нарошчваць, ведаеце, так. Ну, я скончыла універсітэт культуры па бальнае аддзяленне, то есть я трэнер па спартыўным бальным танцам. Займаюся гэтым з 14 год, то есть калі я скончыла сама танцаваць, трэнер мой сказал, што ну, чым табе яшчэ займацца? Ідзі працуй з дзецьмі. Там да таго ж мне вельмі спадабалася з дзецьмі працаваць. Ну і я пайшла. І працавала шмат, і зараз працягваю, паступіла ў універсітэт, скончыла яго, і, ну, дыпламаваны трэнер. І суддзя яшчэ. І суддзя яшчэ па бальным танцам. Так. Што, глядзі на Сергея? Кіраўнік клуба таксама. Ну, кіраўнік клуба, яны, ведаеце, яны так саромеюцца, але ж тут і кіраўнік клуба, і кіраўнік, я так разумею, не проста клуба, а яшчэ і ўласнага сямейнага клуба, так ці не? Ну, так. І будзем агучваць, будзем рэкламу яшчэ даваць. У 13-м годзе. Да, з 13-го года існуе. Да, з 2014 года. До таго мы працавалі ў клубе Піруэт, там, дзе я пачынала працаваць, там, дзе я пачынала танцаваць, потым працаваць. Мы, і, дарэчы, пазнаёміліся ў клубе Піруэт, калі пачалі разам працаваць. Вось, і потым мы ўжо ў 2013 годзе зрабілі свой клуб пад назвай «Трыумф». У вашым клубе «Трыумф» ці ёсць такая праблема для ўсіх танцавальных клубаў? Дзяўчаты танцуюць адні, самотныя? Ёсць, ну, але зараз такое ёсць рух, што нават групы для дзяўчат, і яны танцуюць сола, і часам стаіш, судзіш, і яны сам з 1/8 фінала пачынаюць спаборнічаць, і яны і кубкі нават, і медалі атрымліваюць самі непатрэбныя ім хлопцы. Ёсць такое від спаборніцтва, адзіночныя бальныя танцы? Ужо так. То есть вайшлі ў такое становішча наша, дзяўчат самотных у танцах? Ну, часам бывае, і хлопцы выходзяць, і нават выйгрываюць. І такое я бачыла. Хлопцы адні? Так. Ну, але ж у вашым выпадку такога не было, бо я разумею, што з Сергеем вы пазнаёміліся якраз на танцпляцоўцы ў гэтым клубе, ці не? Нет, мы пачалі разам працаваць з дзецьмі. Працаваць. Ну, у нас разніца вялікая ў ўзросце для танцаў. 7 год мы ніяк не маглі ў пары танцаваць. Для танцаў, я ж сказала. І мы, ну, у пары мы не маглі танцаваць, але ён бачыў мяне, калі на паркеце танцавала. Яшчэ спаборніцтва. Так, і цяпер мы ізноўкі глядзім у бок Сергея, і мы ўжо здагадаліся, што мы здагадаліся, што ён таксама мае дачыненне да танцаў. Ну да, конечно. Штосьці там побач з паркетам рабіў. Ёсць такое крыху. Расказвайце. Вось, ну, што расказваць? Я скажу па сакрэту нашым радыёслухачам, што у Сергея хіба ёсць нейкі рычаг, які можна пераключаць, і ў залежнасці ад таго, у якой пазіцыі будзе знаходзіцца гэтая кнопка ці рычаг, ён будзе адкрывацца з розных бакоў, бо у яго вельмі шмат спецыяльнасцей актыўных, то бок не тое, што дзесьці ляжыць, а адна працуе. Не, зусім не так. Ну, распачнем з танцаў. Ён кіраўнік клуба танцавальнага. Ну і таксама яшчэ ж ёсць у мяне такая грамадская праца, скажам.
Гэта председатель Беларускай федэрацыі танца. Вось, Целая федэрацыя. цэлай федэрацыі беларускай, так. Так. Вось, ну, такая крыху, я ж кажу, праца грамадская. Так, і яна больш такая, скажем, не асабістая. Вось, Па што у нас з сувязям, да? танцамі? Па сувязях, так. Вось, ну, акрамя танцаў ж яшчэ ў нас ёсць вельмі шмат. Пачакайце, справаў. танцы выкладаеце? Танцы выкладаем, І конечно. цяпер? І цяпер. Танцы судзіце? Судзім. І цяпер? Ну, Конечно. цяпер... Танцы вы ж прыдумляеце? ведаеце. Ну, канешне. І з Ставім, парамі, і з да. парамі працуем, і з маленькімі дзецьмі, і з такімі больш ужо падлеткамі, Дарослымі, скажам. Вось, таму, канешне, і працуем. Нашы вучні вельмі ўжо і студэнты Беларускага універсітэта культуры таго ж аддзялення, што мы калісьці скончылі, яны ўжо студэнты Так, у таго нас ж ужо аддзялення. Так, то есть нашы вучні, якія пачалі танцаваць У у 6 нас год, з 6 да. год, вось адна з нашых вучаніц, Даша, яна Дзве. нават Дзве стала, Дашы. ну, я пра першую Дашу Мгм. раскажу, якая стала хроснай матуляй нашай Палінкі. Да, нашы дачкі, Вось. яна яшчэ і студэнтка. І яна яшчэ і студэнтка універсітэта культуры бальнага аддзялення, які мы скончылі ў свой час. І яшчэ ў нас ёсць адна Даша. Таксама яна паступіла на першы курс, ужо зараз сканчае першы другой курс ўжо і сканчае. пойдзе другі ўжо. Другі. Вось, час ляціць. Вось, а Даша, ну, Даша наша, вось, бачыце. Даша наша Ну, і гэта яшчэ вучаніцы? Даша. Так, гэта да. вучаніцы, якія... А яшчэ 3 хлопца у Так. наступным годзе будуць сканчаць, как это... Куліш мастацтва? Да, колледж мастацтва. Таксама 3 бальнае хлопцы, аддзяленне. такія, которые нас танцавалі. Адзін вельмі добра танцаваў, мы за граніцу ездзілі. Вось, і ён зараз танцуе ў шоу. Там з нашымі этими беларускімі зоркамі, там яго часта можна пабачыць. Вось ён будзе скончваць у наступным годзе і тоже можа пойдзе І ў будзе універсітэт. паступаць таксама ў універсітэт культуры. Я бачу, вы ганарыцеся імі. Ну, Канешне, конечно. прыемна. Ёсць чым. І гэта такая вечаровая тэма для размовы. А наша Даша, яна тое зрабіла, так ці не? Так, канешне. Так настаўнікі, выкладчыкі жывуць. Да, асабліва Так. калі не было сваіх дзяцей. У нас усе размовы толькі былі пра тое, што так, такі добры хлопец, але ж как яго настроіць, каб ён добра працаваў. Ну, а калі ўжо свае дзеці паявіліся, там уже трохі спакайней, але заўсёды размовы толькі пра там як развіць, куды паслаць, на які конкурс, как там паставіць лепей. Ну, і чым лепей дзеці танцуюць, тым больш размоваў пра гэта. І таксама у той жа Дашы было партнёраў, можа, 6, і мы ніколі не стараліся не кінуць адну і шукалі партнёраў. Ось, то есть... Я тут для тых, хто толькі што ўключыў радыё Марыя, патлумачу, што яны шукалі партнёраў для Дашы, у якой іх было 7, бо гэта выкладчыкі танцаў. Усё добра, гэта такі жарт у нас тут, прабачце. Так, мы яшчэ з тэмы танцаў не сышлі, але ж вось уже паколькі заразмаўлялі пра вашых дзяцей. Колькі у вас іх? Двое. Мальчик і мальчик. Нет, Не, хлопчик і хлопчик і дзяўчын. дзяўчынка. Хлопчику 11, а дачке годик. Лепшыя сябры? О, Так. О, да, они на адзін без аднаго не могуць. І што я могу сказаць, што Юрак, ён маліўся, ён у нас на алтары міністрант. Это тоже отдельная история, як ён туды трапіў. І вось ён маліўся, ён сказаў: я хочу братика, ну, ці сястрычку, калі даведаўся, што сястрычка, я сказала, яшчэ лепей. Ось, но сказал, я хочу братика, нічога не ведаю. Ну, нарадзілася Палінка, і ён сказаў: захачу, яшчэ папрошу. Яму спадабалася. Вы пад пагрозай юракавых малітваў знаходзіцеся заўжды. Ну, конечно. Ну, выпрасіў. Не пад пагрозаю, але, ну, дзякуючы, канешне, ну, з Юрыкам тут, канешне, з міністранскай яго дзейнасцю, гэта такая унікальная справа. Шчыра кажучы, таму што... Жвавы вельмі хлопец такі пачуў. Ну, я вось просто, ну як, дзякуючы выпадку такому, канешне, ўсё ж такі лічу, што гэта, канешне, зразумела, што справа бацькоў там, вось, але ўсё ж такі клікаў, і магу сказаць, што вялікі дзякую, хочу сказаць, канешне, Віталію Маргунову, нашаму вельмі такому таксама вялікаму сябру. Вось, ведаеце, ксяндзу,
так, які ў Магілёве Магілёве Які ў знаходзяцца. зараз. катедры ў Так, Магілёве. у катедры Магілёўскай. І мы да яго вельмі часта прыязджаем менавіта на Мы ў імшы. групкі прыязджалі, ў І Магілёве. вельмі і ў гасцях у яго часта бываем. І ну гэта такое, ведаеце, для нас, вот, напрыклад, як для мяне з Юрам, мы нават самі з ім прыязджаем да Віталія менавіта там і на да споведзі вельмі часта. Ну, такія адносіны склаліся вельмі. Прывітанне яму вялікае, карацей кажучы. Ну, калі ён слухае. Калі Калі ён ён слухае, але слухае. калі вы Ну, я магу пабачыце сказаць, што яго, гэта, перадавайце. канешне, і яго ўплыў таксама вось на Юру, таму што вось у яго міністранцкай дзейнасці гэта, ну, 100%, не толькі бацькоў, скажам так. Ну, яшчэ і Марыкі. І Марыкі таксама, Да, то есть, выкладчыцы КТХЗ. чырвонае Ён так пішло. нечакана пашоў. Марыка сказала, можа, хто хоча на алтар. І Юрик, который вот так вот рабіў 100 кругоў по касцёлу, сказаў, я хочу на алтар. І мы Першы. такія... У 5 гадоў. Не, ну, не ў 5, Шэсць. калі была першая камунія, тада вот сколько, Мгм. 8, здаецца. 8 ці 9. І ён пайшоў, і мы засекалі час, калі ён оттуда збяжыць. Ну, он то вот такой. А ён застаўся, і да таго часу заўсёды стараецца, калі там, ну, касцёл, то ты бярэ комжу і на алтар. І ось ён вымаліў сабе сестрычку. Ну, ён потым уже прызнаўся, калі нарадзілася, і ён, канешне, марыў пра браціка, але вось атрымалася сестрычка. Але кажа, што ну гэта і лепш. Яна нядаўна пачала топаць, ён кажа, во, я навчыў цябе хадзіць. Мы кажам, добра навучыў, маладзец. Ну, навучыў же ж. Гэта кранае да слёз такое стаўленне старэйшага да сястрычкі. Не, ну добра, конечно, прыемна, потому что разныя ж ёсць гісторыі, слушаеш, што і там і ревнуюць, па-беларускі не ведаю, і там не хочуць ні сядзець, ні займацца, і з яго заўсёды можна папрасіць, Юрик, пасядзі з Палінай, там ён нейкі час, пакуль яна там не пачне прызуліць, ён можа з ёй пасядзець, пагуляць, то есть, ну, вельмі сумуе, там, радуецца, там, на вуліцу сходзім, там, ці ён дзень не бачыць, заціскае ўсё. І тут мы можам вярнуцца ізноўкі к тэме прафесіі, бо я сказала, што у мяне тут цэлы букет ужо напісан, бо з тэмы добрых дзяцей можна добра саскочыць на тэму настаўніцтва, бо спадар Сергей яшчэ і ну, у мяне нават не магу гэта сказаць услых, бо вось глядзіце на гэтага чалавека і здагадайцеся, можна такую віктарыну нават зрабіць. Кім ён яшчэ працуе? Давайте ў каментарыях. Давайте пішыце ў каментарах. Адказ вас здзівіць. Ну, карацей, все-таки уже нам написали, ніхто не здагадаўся, таму падказваю. Ён настаўнік пачатковых, зноў хацела сказаць малодшых, пачатковых класаў у 23-й гімназіі. Вось так, тадам, тут павінен быць джин. Беларускамоўная гімназія. Беларускамоўная, самая... Такая... Будынак самы, адзін з самых старэйшых у Мінску, больш за 100 гадоў будынку. Ну і гімназія вельмі такая, скажем, знакамітая. Вось. Вы таму пашлі туды? Не. Не. А так само выпадак. Што это за такой вот странный мікс? Тут я, канешне, я сёння буду, як я кажу, прывітанне раздаваць. Давайте, так? Можна. Тут я хацеў бы, канешне, вялікае прывітанне перадаць дырэктару гімназіі нумар 23 Пасюкевіч Ірыне Леанідаўне, вось нашаму сябру, з якім мы сябруем, ну, больш за 20 год. Да, так? Вось, таму, канешне, яна запрашала мяне, уплывала, нейкім чынам так рабіла, каб ўсё ж такі зышліся нейкія там шляхі, вось, і аказалася, што ўсё ж такі вось зышліся. І апынуўся я ў гімназіі нумар 23, працую я там не вельмі многа, ну вось ужо які год, трэці, другі. А да гімназіі... Выпуск быў ужо ці не? Не, у мяне... Выпуск быў 3 выпуска 3 выпускі было ў іншай школе. У 125-й таксама Фрунзенскі раён, вось, таксама вельмі ўдзячны калектыву гэтай школы і наогул, ну, прыемна было працаваць, канешне. З імі, ну, вось, але так склаліся абставіны, што хацелася ўсё ж такі папрацаваць, да гэтага працаваў на рускай мове. Хацелася ўсё ж такі працаваць так, як я пачынаў вучыцца.
Вучыўся Сергей, я ну это же ваша основная специальность Конечно, первая, ну так? гэта моя Першая. першая спецыяльнасць, то есть я скончыў педкаледж мінскі у 97 годзе, якраз такі тады, калі беларуская мова была дзяржаўна. У меня ўсё было на беларускай мове, і фізіка, і хімія, і ўсе методыкі, ўсё было па-беларуску. Вось. А потым прыйшлося выкладаць на рускай мове. І вось калі тут стала такая магчымасць выкладаць зноў па-беларуску, ну я, канешне, не мог не згадзіцца, Навошта? скажем так. Ну чаму менавіта так? Ну, гэта нейкае такое ўсё ж такі сваё, і як, ну, я не ведаю, гэта як апынуцца, напрыклад, ну, вы нарадзіліся ў Беларусі, потым жылі, напрыклад, там 10 год у іншай краіне, і тут вам вось такая магчымасць зноў вярнуцца на Беларусь. Вось для мяне гэта неяк так. Ну, я так думаю, ваше дзяцінства прыпала недзе, як і маё, пачынаючы ад канца 70-х і далей паехала, так? Конечно. Ну, але ж у нас не было тады папулярна ў Мінску і ў Беларусі, я не ведаю, там, дзе далёка, размаўляць ў па-беларускі, каледжы так ці было. не? Ну, у нас у Толькі ў педкаледжы... каледжы гэта распачалося, Конечно, так? я 9 год я вучыўся па-руску у рускамоўнай школе, гімназія нумар 41, зараз матэматычная гімназія мінская, вось, і ў цэнтры горада жыў. Вось, ну і па-беларуску, і па-руску там усяляк, але навучанне было на рускай мове. Вось, ну, але ж там гады былі такія, калі беларуская мова была дзяржаўнай. Так, і паступаючы ў каледж, атрымалася так, што ўсе прадметы там на беларускай мове. Хімія, фізіка, ўсё, нямецкая мова, фізкультура была на беларускай мове, я вам больш скажу. Вось, і Зараз выкладаеш фізкультуру на зараз, беларускай мове. ну, я не выкладаю фізкультуру, але там замяняю, бывае, там, ну, ведаеце ж, так, такая прафесія настаўніка, яна, настаўнік пачатковых класаў, гэта настаўнік, які павінен ведаць усё, які можа, ну, даць любы урок. Так, вы ж ведаеце, нават музыку. Нават Вось, і усё. нават гэтаму вучыць, канешне. Вось, я вам магу сказаць так, што вось, ну, на 100% самы лепшы кіраўнік таксама гэта з настаўнікаў пачатковых класаў, ўсё ж такі. Гэта, ну, дырэктары, які ведае ўсе ўрокі, якія ўсе методыкі і гэтак далей. Вось, я як не сутыкаюся з дырэктарамі, прадметнікі, канешне, добра, але вось, калі чалавек можа любы урок даць, гэта, канешне, это круто. Ганна, вы заўважаеце, з якім эрудытам жывеце разам пад адным дахам? Конечно, конечно. У нас размовы могуць ісці часамі на розныя тэмы. А вось, дарэчы, наконт размовы, а дома паміж сабой вы якой мовай карыстаецеся пераважна? Рускай. Рускай. Але ж беларуская таксама праскоквае? Конечно, хіба, не праскоквае, на іншых ж мы пастаянна, то есть беларуская вельмі, ну, не 50, конечно, адсоткаў 10. Я скажу так, што калі мы пачалі хадзіць на вучобу, калі, ну, для венчання, да? Для шлюбу. Для шлюбу. Шлюбу, так. Так, для шлюбу. І з таго часу я была каталічкай, але, ну, ведаеце, калі там бабуля вадзіла, ну, так, ну, я ведала, што я каталічка, да? І ведала па-польскі малітву. Всё. А потым мы пачалі да шлюбу хадзіць на заняткі ў чырвоны касцёл, і так неяк пачалі ў касцёл, і там заўсёды па-беларуску, і мне настолькі лягчэй стала размаўляць і разумець. Я так, ну, па-беларуску, ну, асоба не размаўляла, ну, і разумела, но так, ну, каб свабодна сядзець размаўляць я не магла. Потым вось пару год пахадзіўшы ў касцёл, слухаючы размовы па-беларуску, я заўважыла, што я здавала экзамен па-беларускай, іспыт па беларускай літаратуры, і я разумею, што я сяджу і вельмі спакойна размаўляю. Это тоже так дапамагае. А беларуская мова ў танцах, яна сустракаецца? Не, звычайна тэрміналогія ж танцавальная, яна больш англійская. Англійская, так странно, потом так кажаш чача, думаеш, не, трэба казаць чача, хіба так? Не, Ну, у танцах не. Не выкарыстоўваецца, таму што, конечно, больш англійская тэрміналогія, усе назвы фігур, там все на англійскай мове. Гэта так, як, напрыклад, у балеце французская, і зараз жа ж таксама тэрміналогія. Назвы ўсіх фігур называюцца па-французску чамусьці. Вось, гэта нармальна. Таксама ў танцах, у бальных менавіта англійская тэрміналогія. Заўсёды. Таму трэба яшчэ ведаць, ну, крыху англійскую мову.
асабліва калі ты там працуеш, размаўляеш з трэнерамі, суддзямі, Судьями а, иностранными, ну, на замежными. розных семінарах прысутнічаеш, канешне ж тут трэба разумець, пра што ідзе размова хаця б. Слухайте, уже тут гаворка крышку пайшла пра касцёл, і ну не крышку, сур'ёзна пайшла пра касцёл, і мы здагадаліся аб тым, што Ганна ад пачатку католік, а Сяргей хіба Са з шлюбу. новапрыбыўшых. Так. Але уже 15 год. Але ўжо 15 год. Да. Ці складана было, ці былі нейкія спрэчкі ў сям'і, ці варта застацца католікам, ці варта вярнуцца туды, вось, тут, ну, не вярнуцца, гэта я Ну, ўжо з свайго боку Калі лічу. цікава, я могу расказаць, я Так. ж кажу, што я-то хадзіла так у касцёл, ну там з бабулей ведала малітвы, і калі вырашылі, што будзе менавіта шлюб, мы пайшлі ў царкву. І там ім сказалі, што з каталічкай? Та ну, ніколі. Нельга. Ну, так яна ж вось какая Да добрая, вось, прыгожая. пашлі, нельга, яна не ведаю, што дэман, што... Я паехала ў чырвоны касцёл. Сустрэла там Марыю, пані Марыю, какая фамілія, не ведаю. Ну, Марыю Числавну. І я запытала, кажу, што вось, будучы супруг праваслаўны, яна кажа, ну, добра, ну, вось, сходзіце на вучобу, і шлюб прымайце. Ну, добра, пашлі мы на вучобу. У нас у верасні быў шлюб, у жніўні мы хадзілі на вучобу. І так Сергею спадабалася, ўсё было па-беларускі. Спачатку Мары вела, потым Наталя вела. Зараз яна Лаўрэнка тады была, Сундукова. І калі прыйшлі здаваць іспыт, Марыка так сур'ёзна, ну што? То ты вось будзеш ты прадоўжыш быць православны, ці можа быць все ж таки есть такі рытуал прыняцця веры прыняцця. І Сергей тады сказаў, да, вось будзе прыняцце веры. Тады ксёндз Владислав Званюк правёў Інструктаж. Ну, такое, да, было вельмі кранальна так. Ну, вось з таго часу Сергей католік, ніякіх не было у нас спрэчак. Ну, калі б ён сказаў, не, я буду хадзіць у царкву, ну хадзі, я б нічога. Ну, добра, калі ўсё разам, і тады дзяцей хрысціць, не трэба там вырашаць, дзе хрысціць, ці ў царкве, ці ў касцёле. Ўсё, у касцёле, прычым мы ў чырвоным, і сына хрысцілі, і дачку. Сергей, той час, калі вас прымусілі наведваць касцёл, добра памятаеце, ну, ваши ўражанні. Ну, я свои памятаю, я у меня такие, думаю, ну, что это католики, там сели, встали, так хутенько все. Сели, постояли на коленях, на лаўкі посидели, постояли, что яны там робіць. А ваши ўражанні якія былі? У мяне ўражанні такія. Я вам могу сказаць, што мой дзед был католікам. І я, ну, па цяперашні час у маёй матулі, вы ж ведаеце, што ў той час 70-е нараджэнне, так, канец 70-х, 80-е, не было магчымасці ніяк. То есть меня хрост адбыўся, ну, 10 прыкладна ўжо пасля 10 год. У праваслаўную царкву. Хіба ў нашым саборы, так? Так, у наш сабор на Нямізе. Можа, нас нават разам там 10 пакрасцілі. Мяне таксама было 10 год, калі гэта ўсё распачалося. У нас мама адвяла, там хутенька ўсіх пахрысціліся. Такім шэрагамі так, наставілі. Я нічога нават не тое, што не адчуў, а нават і не памятаю. Ну, так больш-менш там нешта памятаю. Вось. А дзед мой быў католікам. І ён заўсёды кожны вечар у яго малітва асабістая. Так? То есть ён вось, і мяне гэта так уражвала заўсёды. І я вось так у матулі першы час там не пытаўся, а ўжо калі мне там спомнілася за 20 год, так? Я кажу, чаму ты мяне не пакрысціла ў касцёле? Дзед же ж католік. І я так не разумеў ніяк, чаму я праваслаўны. А чаму яна сказала? Ну, такі быў час, ну, такое было. Яна сама праваслаўная. Вось, то есть... Я гэта дзед не ўпільнаваў, вось я не разумею. Дзе ты сваіх дзяцей не ўпільнаваў, што ён сам каталік, а яны былі пакрышчаныя ў царкве. Дзеці былі пакрышчаны праваслаўнымі. Да. У праваслаўнай царкве. Вось. Таму, конечно... гэта ўсё было не дарма, таму што ну, мы шлюб прынялі, ўсё, і калі дзед паміраў, мы прывезлі да яго святара, і ён зразумеў, што прывезлі да яго святара, ён памаліўся, то есть апошні вось адпуст, навашчэнне ён атрымаў. Таму што менавіта таму, што ўнук прыняў каталіцтва, і так вот ўсё сложылася, што ён прывез да яго святара.
А я Так. вось думаю, зараз вось калі б не маё каталіцтва, Ну, і не нічога прывезлі б да яго гэтага і не святара. было. Ну так. Да. Трэба было, я памятаю, яшчэ руку так на Біблію класці, так? Хіба калі ты вызнаеш веру, што ты верыш у касцёл. Я да гэтага часу адчуваю вось Не, гэта... там, а я адчуваю да цяперашняга Рукі, да? часу рукі пробашча, Якія яны былі. які На галаве. накладаў на галаву. І ён па-свойму У мяне неяк было рабіў. такое, ну, нейкае і не вельмі добра я сябе адчуваў, нейкая такая галава, і вечарам уже даволі позна гэта ўсё было. Вось, і пасля вось гэтага, ну, як галава як праяснілася. Вось я не ведаю, гэта ці рукі пробашча ксяндза Владыслава, ці што, не ведаю. Вось, але было такое адчуванне. Ну, але ж хіба гэтаму павінна была... перад гэтым павінна быць споведь і камуня, так? Конечно, Конечно. Гэта была споведь. першая споведь, так? Ну, не першая споведь была ў жыцці, але такая за ўсё жыццё была споведь, канешне. Да, ксюзу Юзефу. Таксама была цікавая Прывітанне. споведь, могу Да. сказаць. Таксама ксяндзу Юзефу спавядаўся, быў такі. Зараз ён дзе-то... У Ой. Вішнева ён зараз А, працуе. Вішнева, да. Мгм. Вось, і такі вельмі сучасны ксёндз. Так, то есть споведь вельмі такая была. Бабулькі І я прыйшоў, той раніцы не Я дачакаліся. памятаю раніцу, споведь я 10 без 10:08 прыйшоў, у 8 пачынаецца імша, ну, альбо без 10:09, у 9 імша. Я стаў за ўсё жыццё спавядацца, імша зацягнулася на 15 хвілін. Ну, Ну, вы і з бабулькі шыткам былі, прыйшлі? так. Як Ну, не, не, ну, з я журналам памятаў. з нейкім? Я памятаў там ўсё, як бы, ну, вы ж разумееце, Дачакалася. бабулькі дачакаліся, але яны не маглі зразумець, што ж там хлопец награшыў, што на 15 хвілін ён там ўсё расказвае. Вось, Цікава памятаю. было. Мгм. Цікава. Цікаво було б послухати, але Цікаво ведає було. тільки Ксьонс Юзеф, да. Так. Ён уже і не памятае, можа, яго там столькі было народу. Як змянілася жыццё пасля шлюбу касцёльнага? Ну, яно стало больш цікаве, Больш насичене, цікаве, так. конечно. Ми відкрили для себе... Па-першае, успамінаецца адразу, вось у мяне першая пілігрымка на роварах. А, да, з Сізом Константином Сізам Карака. Константинам гэта якраз такі мы ад чырвонага касцёла паехалі ў першую Ну, она была другая. Первая была у 4-м Ну, для нас году, гэта ж а для першая нас была была. первая, да. У нас нават майки сохранились, там написано другая пилигримка на роварах. Потом мы поехали зноў у 2006 годзе. Ну, и потом не Потым экономся. нарадзіўся Юра там. то есть Не, такое, ну, не Юра змаглі. позднее, но там уже как бы, ну, все, уже звернулись, но было Ну, цікаво, зараз конечно. уже поедем уже з Юром. Я думаю, что ён уже Ну, вытрымае. калі ламавыя там соберуцца. Мама, поедусь, поедем. Да, добра, мы шмат знаёмых у нас з касцёла, з якімі там праз усё жыццё, так сказать, вот 15 год уже мы знаёмыя, уже і дзеці панараджаліся, уже і дзеці знаёмыя, то есть такое другая сторона жыцця, не толькі вось з танцамі звязаная, дзе там таксама знаёмыя, таксама дзеці, там нават спаборнічаюць, там нашы дзеці ўжо выходзяць на паркет спаборнічаюць, глядзіш там, што, але і таксама і для дзяцей цікава, то есть они ведаюць не толькі школу, не толькі танцы, хаця у нас сын яшчэ і музыкай зараз пачаў займацца, але і касцёл у другую сторону, і другіх дзяцей. Ну, так. А я дзяцей сустракаю сваіх у Да. касцёле, мне вельмі прыемна. З майго класа, які ў мяне вучацца зараз. Сустракаю ў чырвоным касцёле, і Ясю там, і Злату, якая там з'яўляецца, ну, ходзіць не ў чырвоны касцёл, а на Золотую кальварыю, на А, кальварыю. Кальварію. Вось. А некаторыя дзеці мае, Марцін, напрыклад, ходзіць на Залатую горку, то есть разумееце, што ў класе ёсць каталікі, гэта прыемна. І я ведаю дакладна, бо размаўляла з такімі дзецьмі ўжо падросшчанымі крышачку, які кажуць, калі я заўважыла сваю настаўніцу ў касцёле, у мяне як свет перамяніўся. Ну, таму я думаю, што вашым дзецям таксама Ну, пашчасціла сустракаліся так. мы, канешне. То есть сустракаліся, і вы ж ведаеце, што і свята, і калі я святкую, напрыклад, тыя ж каляды. Ну, зразумела, што мы да. там і віншуем адзін аднаго, і ну, гэта сапраўды, канешне, прыемна. Вось праваслаўных нашых братоў таксама віншуем. Ты ж разумела, але ўсё ж такі, калі настаўнік яшчэ і каталік, гэта, канешне, я думаю. Это звучит гордо. Да.
Калі я была маленькая, я вельмі хацела займацца бальнымі танцамі, але ж мне мае бацькі не дазволілі. У нас нейкі такі был скрэп у сям'і, што гэта нешта не такое прыстойнае, што гэта для прилічнай девочкі з Савецкага Саюза, так нельга так рабіць, лепей скрыпка. Вось скрыпка гэта так, гэта можна. І давайте цяпер вось гэтую маю хваробу палечым цяпер. Што з танцамі? Скажыце, што гэта добра і класна. Это добра, класна, гэта для здароўя вельмі добра, для спіны, гэта для эмоцый, для таго, каб дзіця, асабліва ведаеце, дзеці, которые сядзяць малодшыя класы, яны сядзяць на прадлёнкі, нічога, сядзяць, так выйти хаця бы порухацца, музыку паслухаць. Далей гэта ж вельмі добра, калі асабліва з дзяцінства дзеці танцуюць, яны ж зносіны хлопчыка і дзяўчынкі, яны не баяцца потым не размаўляць, не падысці, не неяк там бліжэй стаць. Яны для іх яны як родныя. Яны ніколі не баяцца, не сцісняцца. Далей яны ж заўсёды добра выглядаюць, і хлопчыкі, і дзяўчынкі, хлопцы заўсёды стрыжаныя, заўсёды роўныя, ад іх заўсёды прыемны водар. Чаму яны ж танцуюць з дзяўчынамі, трэба добра выглядаць. Так і для дзяўчынак яны ведаюць, як тую ж касметыку там нанасіць. Яны заўсёды сябе адчуваюць прыгожымі, таму што яны сукенкі прыгожыя, все апранаюць. Далей гэта сяброўства праз усё жыццё, як мяне, так это сяброўства праз усё жыццё з нейкімі дзеткамі, з якімі пачыналі калісьці танцаваць, зараз працуем, сябруем, працуем, вось, і гэта ўражанні. Это спаборніцтвы, калі ты чакаеш, попал, не попал, там месцы, там, першае, пятае, дзе ты такія яшчэ эмоцыі атрымаеш? Сидзячы за столом з планшетам, не? Яшчэ я могу сказаць, што гэта знешне, а ўнутрана гэта іншыя дзеці, гэта іншая матывацыя у дзяцей. Просто матываваныя дзеці. То есть у іх няма свабоднага часу. Ён ведае, што ён не можа гэты свабодны свой час просто так на нешта непатрэбнае ведаеш, што яму трэба зрабіць урокі, калі яму трэба зрабіць урокі і ісці трэніравацца. Ён бы мог так пайсці на баскетбол, напрыклад. Мог пайсці на баскетбол, але ён разумее, што для баскетбола трэба іншыя дадзеныя. Длинные руки, рост. Руки можно отрастить. Например, с вельми высоким ростом тяжко. Не усім же падабаецца. Вы ж ведаеце, што віды спорта, уже столькі відаў спорта, улічваючы тое, што ў нас зараз бальныя танцы гэта від спорта, і улічваючы тое, што спартовыя бальныя танцы, вось у гэтым годзе, вось дзякуючы, таксама хацелася б сказаць вялікі дзякуй такому аднаму з, можам сказаць, што сталпоў такіх беларускіх, наогул беларускіх танцаў, Александру Мікалаевичу Казыраву, дзякуючы яго намаганням, можам сказаць, што гэта стала відам спорту. Вось, з гэтага году. Вось, не толькі яго, канешне, ён малайчына, канешне, вось у гэтым вельмі чалавек адданы, і вось хочацца, канешне, яму зараз нашы дзеці не толькі там іскусствам займаюцца. Вось дзякуючы менавіта вось намаганням гэтага чалавека, это стало спортам. Калі я не памыляюся, там таксама муж і жонка разам робяць, так? Так, канешне. Это вельмі частая сітуацыя, калі трэнеры гэта муж і жонка. Так мало, калі там адзін трэнер, а другі там прадавец. То так, у асноўным людзі. А чаму гэта звязана? Інтарэс, ведаеце, як адзін будзе сядзець вечарам казаць, ой, я там прадала 100 кілаграм рыбы, а другой будзе казаць, у мяне тут ша-ша-ша не зроблена, там тая варыяцыя, тут мне трэба паглядзець, які медленны вальс зрабіць, нешта з разных планет. Я думаю, яшчэ не толькі. Я думаю, што танцы, гэта ж ўсё ж такі, вы ж разумееце, што наогул прафесія трэнер не працуе толькі ў той час, калі ў яго трэніроўка. Некаторыя думаюць, што вось прыйшоў на турнір, напрыклад, на спаборніцтвы, трэнер адпачывае, альбо трэнер судзіць і адпачывае. Гэта праца. Нават калі ён не судзіць, ён прыходзіць на турнір,
со сваімі парамі, ён же не праходзіць адпачываць. Некаторыя думаюць: ну добра, я тут танцую ўсе выходныя, вось, а трэнер побач са мной стаіць адпачывае. Не, гэта яго праца. Ён бачыць вынік, і ён бачыць, што рабіць далей. Што развіваць далей. Як вы ж разумееце, што калі пара, напрыклад, трэніруецца ў зале, гэта адно. Калі яна трэніруецца, ну вы ж разумееце, што гэта спорт канкурэнтны, это канкурэнцыя. Ўсё ж такі трэба бачыць, як ты выглядаеш на фоне канкурэнтаў. Ўсё ж такі, гэта ж калі мы спортам займаемся, правильно? Мы тут крыху перайшлі, канешне, ўжо на спорт такіх высокіх дасягненняў, скажам, так? Вось, але гэта так. Таму некаторым здаецца, што трэнер суботу, нядзелю яна пачувае, ён на турніры працуе. Разумееце, і трэнер, ведаеце, такая прафесія, чым мне яна падабаецца, тым, што трэнер павінен быць і настаўнікам, і псіхолагам, і трэнерам, і сябрам, і ўсім, і бацькам дзесьці, і дзесьці матуляй, якая, ну, там, кагосьці прыгалубіць, а кагосьці наадварот трэба перад фіналам, ну, як я кажу, напружыць, каб ён не сліл этот фінал. Правильно? А каб ён все ж таки перамог. Вось, таму, вось, канешне, некаторым здаецца, што трэнер ён там суботу, нядзелю адпачывае. Не, это праца. Таксама. Усё, нейкія відэо глядзець, усё думаць, як там. Канешне, семінары ўсе, ну, вы ж разумееце, што зараз столькі матэрыялаў, што проста не хапае часу вось 24 гадзінаў усё перагледзець. Проста не хопіць. Вось, таму, канешне, трэнер павінен развівацца таксама. Гэта не толькі вучні, якія развіваюцца, ён проста сядзіць адпачывае. Адзін знаёмы трэнер, ён такі вельмі вялікі, это такія мышцы. Всё, вага там больш за 100 кілограм, ён качаецца. Ён кажа, я прыхожу на калі першае там сабранне, значит, з дзеткамі. Ну і там сядзяць, можа, бацькі такія: о, ну танцы, гэта не для хлопцаў. І ён кажа: так, бачыце, ось я ж паглядзелі на мяне, я танцор, я мужик. Это ж я ж не вам не хиленький там такой увесь манерный. Ось я мужик, але я танцор і тренер. Тут мне хочацца паглядзець адразу ў бок таго шкла, дзе стаіць мой муж Вячеслав, за якім у нас заўжды былі спрэчкі наконт таго, што танцы гэта для хлюпікаў. Гэта не я сказала. Гэта я яго запрашала, каб ён са мной хадзіў, бо я займалася таксама аднойчы вось у спадароў Казыра, дарэчы, вось у клубе. І Слава не спагадзіўся за мной там танцаваць. Ён кажа: ідзі, кажу, там праблема. Там не хапае мужчынаў, не з кім танцаваць. Я чувствую, адчуваю сябе вельмі самотна, незапатрабаванай. Ведаеце што, ён вельмі проста саромеўся. Я вам скажу, я не раз і не два ставіла танцы для шлюбу. Так, это вельмі цікава назіраць. І адзін раз мне было лёгка, таму калі я ставіла танец для нашага вучня, которому было ў прошлым годзе, вот у гэтым годзе ўжо споўнілася 26 год, а ён к нам прыйшоў у 6. Да? І ось ён у прошлым годзе ён звярнуўся, кажа: Анна Александровна, я тут вырашыў жаніцца, мне бы танец. А сам? Ну, сам. Это ж трэба прыгожыць, што ён сам. Сам прафесіянальна паставіць, но ж і жонка ж трэба, каб ведала. Тут все яны там відэо, ну вот мы жадаем вот так, под тую музыку. Я кажу: добра, кажу, только давай хутчэй, бо тут зараз мы ўтраіх танцуем. Ну і зрабілі, тады было лёгка, конечно, потому что хлопец танцаваў, і ну, дзяўчыны яны самі ад прыроды больш такія, ну, больш могуць больш рухацца так прыгожа. А хлопцы яны, ну, такія больш, асобна калі ніколі не танцавалі, а там сидзелі всё жыццё ці за кніжкамі, ці за камп'ютарам, і тут устаць, дзе правая рука, дзе левая нага, ім это цяжка, і не саромеюцца. А жонка кажа: давай танцаваць. І ён такі: ну добра, будзем танцаваць. Ну это ім... Таму вельмі можа мужа свайго там не ругаць. Я думаю, што просто можа недзе саромеўся, што ну там уже все танцуюць, а я нет, і ты тут будзеш такая прыгожая, што я тут не умею. Ну я думаю, где-то там. Тым больш у Казыр там усё добра. Там усё добра. Там усё добра. Там для дарослых всё супер. Нормально там усё, так памятаю, добра. Час хутка бяжыць. У мяне яшчэ пытанне пра месца пана Бога ў танцах, у сям'і, і ну ці ёсць яно там? Ну, конечно, ёсць. Калі ты будзеш працаваць без сумлення, без таго, што ведаючы, што
разом с тобой Бог, то есть это не сможешь, тогда будешь и пераступать и праз людзей, і праз дзяцей, і там можаш судзіць не вельмі так у свой бок. А калі ведаеш, што ты з Богам, так і будзеш все рабіць як трэба, все честно. А у сямейных стасунках там увогуле все зразумела, так? Да. Конечно. Скажыце, Кожны што з Богам. лепей, калі вось так сапраўды на Божым такім клее гэта ўсё пабудавана. Ну, конечно, Конечно. да, Шчасце ёсць? конечно. Дзякую вам шчыра за размову. Шкада сапраўды, што так у нас недастаткова часу. Я гляджу, што тут Дзякуй можна за то, было што яшчэ запрасілі. тут Ой, і размаўляць, Да, размаўляць, размаўляць. бо мы Так. яшчэ не Дзякую. паразмаўлялі пра вось гэты артыкул у Да, той, што да. там вы ў сумкі прынеслі. Яна прынесла гэта паказаць нашаму отцу Александру, а мы ўчапіліся. Яшчэ хвіліначку займу часу. Марына, калі ласка, можна хвілінку яшчэ? А можна вось пра гэты артыкул яшчэ? Бо там дзівосна таксама. Там аповесць, да, я яшчэ і пішу пішу з дзяцінства, я раней пісала вершы, нават в універсітэце я заняла другое место сярод 40 удзельнікаў па вершам. Да, у меня іх узнагародзілі, но заўсёды была мара пісаць прозу. Я пісала па-руску, ну, але тэма такая там, што хлопец патрапіў у мінулае, дапамог святару, і святар выжыў, і з таго змянілася гісторыя. Уразіла мяне вообще, наогул мы купілі дыск, дзе 860 касцёлаў у Беларусі, там што такое, там фотаздымкі, гісторыя кожнага касцёла, і там былі вельмі такія разбураныя ці цэлы, ну это мяне вельмі уразіла, ўсё неяк складалася і атрымалася аповесць. Спачатку па-руску, а потым я пераклала на беларускую мову, прынесла у выдавецтва «Маладосць». Ну так, асабліва ні на што не разлічваючы, але яны ўзялі і друкавалі ў часопісе «Беларуска». Выйшла 6 нумароў. Рагнет Малахоўскі, вялікі дзякуй яму, ён выдаваў гэта, яму было цікава, але потым яго змянілася рэдактар, і мяне перасталі выдаваць. Вось выйшла толькі 6 глав, ну как, 6 частак аповесці. Спрашаць, трэба настаўніка пачатковых класаў зваць. 6 частак аповесці выйшла, но это маё, не ведаю, некае дзіцё маё, вось эта аповесць, яна так шмат часу я пісала. Вось, да, яшчэ пішу, і гэта побач ідзе са мной. Зараз у меня дачка малая, і няма часу пісаць самой, але недзе штосьці ў галаве жыве пісаць. Вот. Будзе з'яўляцца час, буду пісаць. Гэта жыве такая некае паралельнае жыццё. Карацей, нам на радыё Марыя можна яшчэ пра гэта распавядаць. Да. Шчыра дзякую вам за тое, што так нас натхнілі, сапраўды, і вашымі незвычайнымі заняткамі, і тым, як файна гэта танцаваць, і тым, як файна, калі ўсё гэта замешана на пані Богі. Супер, дзякуй шчыра. Дзякуй вялікі. Вам дзякуй за Хвала Хрысту. прыглашэнне. Навекі хвала. Госці ў студыі. Тыя, хто ішлі і не прайшлі міма.